І казаў: сапраўды кажу вам, некаторыя, што стаяць тут, не пакаштуюць смерці, перш чым не ўбачаць, як валадарства Божае прыйшло ў магутнасці. І праз 6 дзён Ісус бярэ Пётру і Якуба і Яна і вядзе іх адных на высокую гару і перамяніўся перад імі. Адзенне яго заззяла і стала белым, як снег, як на зямлі бялільшчык выбеліць не зможа. І з'явіўся ім Ілля з Майсеем, і гаварылі з Ісусам. І адказваючы, гаворыць Пётр Ісусу: «Рабі, добра нам тут быць, зробім 3 палаткі, табе адну, і Майсею адну, і Іллі адну». Бо сам не ведаў, што гаворыць, бо надта быў спалоханы. І з'явілася воблака, засланяючая іх, ды голас выйшаў з воблака: «Гэта сын мой улюбёны, яго слухайце». І яны, зараз жа паглядзеўшы навокал, апрача Ісуса, нікога больш не бачылі каля сябе. І калі сыходзілі з гары, загадаў ім ён, каб нікому не расказвалі, што бачылі, пакуль сын чалавечы не ўваскрэсне. І яны стрымалі слова, толькі між сабой разважалі, што гэта значыць «уваскрэснуць». Дык пыталі Ісуса: «Чаму гэта фарысеі і кніжнікі кажуць, што трэба, каб перш прыйшоў Ілля?» А ён гаворыць ім: «Ілля, калі прыйдзе перш, направіць усё. І як напісана аб сыне чалавечым, будзе шмат цярпець і будзе пагарджаны. Але я вам кажу, і Ілля прыйшоў, і з ім зрабілі, як хацелі, як аб ім напісана». І вяртаючыся да вучняў, убачылі вакол іх вялікі натоўп кніжнікаў, што спрачаліся з імі. І адразу, бачачы Ісуса, увесь народ здзівіўся і, падбягаючы, вітаў яго, і спытаўся ў іх: «Пра што спрачаецеся між сабой?» І нехта з натоўпу адказаў: «Настаўнік, я прывёў да цябе сына майго, які мае духа нямога. І ён, дзе толькі наваліцца на яго, кідае яго, так што пеніцца ён і скрыгоча зубамі, ды пруцянее. Дык прасіў я вучняў тваіх, каб яго выгналі, але яны не змаглі». Ён жа, адказваючы ім, кажа: «О, род няверны, як доўга буду я між вас, як доўга буду вас цярпець? Прынясіце яго да мяне». І прынеслі яго да яго. І калі ўбачыў яго, зараз жа дух пачаў ім тузаць, ды, кінуўшы на зямлю, качаў яго, выціскаючы пену. І запытаўся ў бацькі, як даўно яму гэта прычынілася, а ён сказаў: «Ад дзяцінства». І часта кідаў яго нават у агонь і ў ваду, каб яго загубіць, але калі можаш, ратуй нас, злітуйся над намі. А Ісус гаворыць яму: «Калі можаш, усё магчыма таму, хто верыць». Тады бацька хлопчыка, плачучы, гаварыў у голас: «Веру, Господзе, дапамажы майму недаверству». І калі Ісус убачыў, што збягаецца натоўп людзей, забараніў нячыстаму духу, кажучы яму: «Дух глухі і нямы, я загадваю табе, выйдзі з яго і больш не ўваходзь у яго». І той, крычучы і моцна тузаючы ім, выйшаў з яго. І ён зрабіўся як мёртвы, так што многія гаварылі: «Ён памёр». Ісус жа, узяўшы яго за руку, падняў яго, і ён устаў. І калі Ісус вярнуўся дамоў, вучні яго ўжо адзін на адзін пыталіся ў яго:
чаму мы не змаглі яго выгнаць? І ён сказаў ім: гэты род ніяк не можа выйсці, акрамя як праз малітву і пост. І выйшаўшы адтуль, праходзілі праз Галілею, і ён не хацеў, каб хто пра гэта ведаў. Бо навучаў вучняў сваіх і казаў ім: сын чалавечы будзе выдадзены ў рукі людзей, і яны заб'юць яго, але забіты ён праз 3 дні ўваскрэсне. Ды яны слоў гэтых не разумелі і баяліся яго пытацца. І прыбылі ў Кафарнаум, і калі былі ў доме, спытаў ён іх: аб чым вы ў дарозе разважалі? Але яны маўчалі, бо ў дарозе спрачаліся паміж сабой, хто з іх большы. Ісус, сеўшы, паклікаў 12 і гаворыць ім: калі хто хоча быць першым, будзь з усіх апошнім, ды ўсіх слугою. І, узяўшы дзіця, паставіў яго паміж імі і прытуліў яго і сказаў ім: калі хто ў імя маё прыме адно з такіх дзяцей, мяне прымае, а хто мяне прыме, той не мяне прыме, але таго, хто мяне паслаў. Сказаў яму Ян: настаўнік, мы бачылі некага, які ў імя тваё выганяў дэманаў, і мы забаранілі яму, бо ён не ходзіць з намі. Ісус жа гаворыць: не забараняйце яму, бо ніхто, хто чыніць цуды ў імя маё, не можа зараз жа блага гаварыць пра мяне. Бо хто не супраць нас, той за нас. Бо хто падасць вам кубак вады ў імя маё, таму што вы Христовыя, сапраўды кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. А хто згоршыць аднаго з гэтых малых, што вераць у мяне, такому лепш было б, каб прычапілі жарон млынавы на шыю яго і кінулі ў мора. І калі рука твая горшыць цябе, адсячы яе, бо лепш табе калекую увайсці ў жыццё, чым маючы абедзве рукі пайсці ў пекла, у агонь нязгасны, дзе чарвяк іх не памірае, ды агонь не згасае. І калі нага твая згаршае цябе, адсячы яе, лепш табе кульгаваму увайсці ў жыццё, чым маючы абедзве нагі быць укінутым у пекла, дзе чарвяк іх не памірае, ды агонь не згасае. І калі вока тваё горшыць цябе, выдзяры яго, бо лепш табе ўвайсці ў валадарства Божае аднавокім, чым маючы 2 вачэй быць укінутым у пекла, дзе чарвяк іх не памірае, ды агонь не згасае. Бо кожны агнём будзе пасолены, і ўсякая ахвяра соллю асоліцца. Соль добрая, а калі соль звятрэе, дык чым яе прысаліць? Майце ў сабе соль і супакой майце між сабою.